Чешская телевизия представляет сериал «Пацуки». Слимень Иван. У далекой Моравии, посярод Валашского королевства, на невеликим сметнику каля Визовиц жили два пацуки. Годен и Губерт, это я. А с нами гипсовый карузлик Людвиг и Эдик. Поддоследный пацук с Праги. Жили мы у волтульных шуфлядах старой швейной машинки с видом на пылосос. Раница была звичайная, только Людвичек был крыху не выспанный. Як выспался, Годанчик? Я добра, але Людвичек не выспался. Ему перешкаджае гэты шоргат. Эдичек, не пылі тут, ходи лепш снедать. Я не пылю, я тут доследую антиквариат. А які? Вось гэты. Бо я археолог, каб вы ведали. Эдичек, это не антиквариат, это швейная машинка. Зрэшты, ваша рация, не антиквариат. Больш шоргату не будзе, Людвичек, отпочивай. Проблема, у нас няма антиквариату. Нешта антикварное тут знойдзецца. Музычная шафа, оркестрион. То хутчэй мяне хлебам не кармі, дай цяжкую задачу. Хадзем. Ён там. Глядзі, Эдзік. Як у хроніцы. Антыкварны. Ну, зерните. Ой, а это для чего? Ну, Эдичек, ну ты даешь. Гэтая песенька мяне заўсёды прымушае выпаўзаць. Што гэта? Я не што, я кобра. Прыемна паслухаць. Гэты аркестрыён ужо так доўга не гараў. Вельмі кранальна. Калі быў сябры я кобрай, был бы коброю я доброй, на слонов не полявал бы, быть драпежным тенясором. Лепш быть коброю танцором. А лишь вы не кобра, а слимень. Кобра не мергая, мергая только слимень. Меня зовут Иван, я слимень. Хоть лепш бы хотел быть коброй. Я Эдик, археолог. Вось вам на память мой здымок с подписом. Дякуй, дружа. Я покину яе на память. Гэтыя двое пасябравалі, га? И мне так здалося, Губерт. Запрашаю вас у свой оркестрыён. Идите за мной. Я с радостью, дружа. Не падабаецца мне гэта.
Там темра, и Вандрен набачить, а Эдик там перший раз. Тут мяхи, друже, осторожно. Які антикварные. Прошу далей, друже, сюды. Ты чуешь, Губерт? Там нібы нешта шкрабецца, годан. А тут беспечно. Думаю, так, друже. Каб яны там не згубіліся. Хей, девы, я нічога не бачу. Я так само. Здаецца, мы заблукалі, друже. Ты что-нибудь бачишь, Губерт? Ничего. Сподяюся, святло им да поможа. Вы не бачите святла, друже? Я ніякого святла не бачу, друже, у мене дрэнны зрок. Гэта конец. Бывайте, друже. Гэта не допомогло, Губерт. Что ж зробишь? Чакай, Годан, я нечто вспомнил. Под гэта я не могу не выпаўсці. Что ён кажа? Под гэтую песеньку я заўжды выпаўзаю. Эдичак, хутенька хапай Івена за хвостик, мы вам дапаможам. Дякую, сябры, за выратаванне. А вось і здымак герояў для вас, друже. Дякую, сябры. Як кранальна, чхі. Так Эдік знайшоў новага сябра, Сліменя Івана. Правду кажуть, пацук без сябров, что печь без дров. Добраноч. Пацуки зусім не хамяки, у нас і выгляд не абыякі. Апроч хвастоў, вусоў і кіпцяў ёсць, а шчаціненая поўсць. Прыкрыем вочы параю вушэй, адно сляпы нас прыме за мышэй. Мы, пацукі, каб гэта даказаць, можам зубы паказаць.